Прывітанне, даражэнькія. З вами я, Зміцер, і хочу сёння паказаць меркаванне самага вядомага блогера Сакартвела, рускамоўнага блогера, на жаль, а тым, што і куды рухаецца краіна і пад уздзеяннем чаго. Зроблена ў маім перакладзе, каб не чытаць вам па-расейску. І, чтобы аддзячыць мне за гэту працу, буду ўдзячны за падабайку, камент, мне, дарэчы, цікава, што вы будете думаць пра выдвинутыя тэзісы. І, калі не падпісались, подписывайтесь. Ну, поехали. Гелава Садзе, Джей Садз. Гэта назва канала. Добрага ранку, мы з Каўказу. Давайте выразна і ясна распішам інтарэсы Расіі ў Грузіі, таму што гутаркі пра ўплыў і гэтак далей мала што даюць для разумення. Патрэбна канкрэтыка. Такім чынам, чаго хоча Расія? 12 пунктаў Масквы, храналогія, прыярытэтнасць і магчымыя плюшкі. Першы. Адмова ад палітычнай падтрымкі ўкраіны на міжнародных пляцоўках. Зрабіць гэта досыць лёгка. У час галасавання выйсці пакурыць, як гэта робяць іншыя. Практычны вынік для РФ дадзеныя ўкраіне вельмі шкодныя для адносін са стратэгічнымі партнёрамі Грузіі. Другі пункт. Паляпшэнне ўмоў для працы расійскай экасістэме ў Грузіі. Першы крок у гэтым кірунку ўжо зроблены. Закон пра афшоры менавіта з гэтай серыі. Трэці пункт. Далучэнне да альянсу еўрапейскіх сімпатызантаў Расіі, як фронта іншай Еўропе. Лучнасць са спадаром Орбанам і яго сябрамі рэалізуецца ўжо даўно, а асабліва актыўна з 2022 года. Чацвёрты. Антымейнстрымны для ЕЗ тренд у заканадаўстве. Ад законаў па абмежаванню ЛГБТ-актывізму, якога Сакартвела і гэтак было як кату пад'есці, да скасавання кватавання месцаў жанчын у парламенце, абароны традыцыйных каштоўнасцяў. Правда, катэгарычна незразумела ад каго. Нават сярод лідараў меркаванняў інсургентаў па дадзенай тэме амаль няма. І іншай ідэалагічна прыемнай Крамлю лухты. Пяты пункт. Удзел Рэфіі просты ці ўскосны ў будаванні глыбакаводнага порта Анаклія, які закліканы стаць найважнейшай часткай экасістэмы Рэфіі. Шосты пункт. Продаж ці здача ў канцэсію партоў Поці і Батумі з казахамі дамовяцца. Сёмы пункт. Адкрыццё чыгункі праз Абхазію. Тут і грузаплыне ў бок Анакліі, і далей па БТК ў Турцыю, і праз Арменію і Азербайджан пасля адкрыцця Занзігурскага калідора да Персідскай затокі. Восьмы пункт. Здача ў канцэсію грузінскай чыгункі. У тым ліку і дзеле... Бляха. Это выразаць. Восьмы пункт. Здача ў канцэсію грузінскай чыгункі. У тым ліку і удзел у Грузіі ў БТК. З наступным адзіным менеджментам паўднёва-каўказскай чыгункі. З'яднанне чыгунак Грузіі і Арменіі. Дзевяты пункт. Аднаўленне дыпламатычных стасункаў праз нейкае падабенства пляна Козака, фактычнае прызнанне незалежнасці Абхазіі і гэтак званай паўднёвай Асетіі праз канфедэрацыю. 10 пункт. Легалізацыя вайсковай прысутнасці Расіі ў Абхазіі і гэтак званай паўднёвай Асетіі, а таксама адкрыццё вайсковых баз у Батумі і Ахалкалакі, дзе яны былі да 2007 года. Адмова ад курса ў НАТО. 11 пункт. Стварэнне рэжыму блізкага да расійскага ва ўнутранай палітыцы Грузіі. 12 пункт. Фактычны разрыў адносін са стратэгічнымі партнёрамі. Падначаленне вонкавай палітыкі Грузіі інтарэсам Масквы. І ў якасці вішенькі на торце уваходжання ў ЕАЭС і АДКБ. Канечная мэта – стварэнне праз сістэму абноўленых міжнародных дамоў агульнай прасторы Закаўказья падкантрольнага Маскве. Атрымаецца ў іх гэта? Не павінна атрымацца. За гэта цяпер і ідзе змаганне. Усё іншае тюнінг. Вось такое меркаванне. Цікава. Усюды Расія.
ну, па меркаванні Гелы Васадзе. Калі шчыра, я калі даведаўся, што тут працуе фонд Гарчакова, гэта аналаг Россупрацоўніцтва, якое працуе ў Расіі, я, конечно, быў вельмі непрыемна ўражаны. Што є, то є. Спадабалось? Нагадаю, падабайку, камент і падпіску. І цісніце на званочак.